Гісторыка Ігора Мельнікова прысудзілі да 4 гадоў калоніі. Лукашэнкаўскі суд прызнаў яго вінаватым у садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці за інтэрв'ю незалежнаму медыя. Пра гэта да не толькі ў сённяшнім аб'ектыве для вас працуе Віталь Бабін. Вітаю і на пачатак коротка пра галоўнае за гэтую пятніцу. Калі нарэшце рэжым Лукашэнкі панясе адказнасць за свае злачынствы, у Вільні адбылася адмысловая канферэнцыя. Некаторыя прокуратуры просто не хочуць займацца гэтымі справамі, разумеючы, што такіх справаў можа быць тысячы, і гэта дадатковая праца для прокурораў. Лукашенко падвысіў беларусам пенсіі, але толькі на 5% і не ўсім. Сапраўды, хутчэй за ўсё, выбары пройдуць хутчэй рана, чым позна. Не толькі пенсіянеры, ахвярамі тэлефонных махляроў цяпер становяцца і падлеткі. Граждане сами оставляют эти данные при регистрации того либо иного профиля в том либо ином сервисе. Потом хакеры забирают эти данные спокойно и терроризируют уже граждан. Чаму Лукашенко ўсё яшчэ застаецца на свабодзе? Чаму расследаванні злачынстваў рэжыму ў суседніх краінах не зрушыліся з мёртвай кропкі, хоць пасля крывавых падзеяў 20-га мінула ўжо больш за 4 гады? Адказы на гэтыя пытанні шукалі ўдзельнікі адмысловай канферэнцыі ў Вільні. Ян Федарович ведае падрабязнасці. Адказнасць за злачынства і парушэнне правоў чалавека ў Беларусі. Міжнародная канферэнцыя з гэткаю назваю прайшла ў Вільні. Мы кажам пра розныя віды злачынстваў. Перш за ўсё, рэжым Лукашэнкі адказны за агрэсію супраць Украіны праз даванне сваёй тэрыторыі. Адказны за міжнародныя злачынствы супраць чалавецтва і парушэнні правоў чалавека. Мноства людзей выступіла супраць рэжыму Лукашэнкі і нават цяпер застаецца ў турмах у Беларусі. Сярод удзельнікаў канферэнцыі Віталь Алейнік. Ён прайшоў праз катаванні на Акрэсціна і ў Жодзіна ў верасні 2020-га. Ягоны зварот у пракуратуру Беларусі аб пакаранні вінаватых вынікаў не даў. Цягам апошніх гадоў Алейнік спрабуе дамагчыся прыцягнення злачынцаў да адказнасці ў межах універсальнай юрысдыкцыі. Людзі хочуць бачыць позовы, людзі хочуць бачыць прыцягненні, прынамсі, да дапросаў, людзі хочуць бачыць задзейнічаць рэсурсу Інтэрполу, людзі хочуць бачыць арышты канкрэтных актываў, канкрэтнай маёмасці. У Літве пракуратура цяпер працуе з блізу 60 заявамі ад беларусаў, якія пацярпелі ад палітычнага пераследу на радзіме. Я действительно не понимаю, почему уже сейчас нельзя назвать подозреваемых, их можно даже называть сотнями, наверное, и объявлять их в международный розыск. Конечно, я бы хотела, чтобы это делала не только Литва, а все европейские страны. Вот это бы действительно заставило, наверное, некоторых подумать о том, что они совершают. Згодна са звесткамі праваабарончага цэнтру «Вясна», пасля 2020 года з палітычных прычынаў у Беларусі затрымалі як найменей 50 тысячаў асобаў. Афіцыйная колькасць палітвязняў на сёння складае 1346 чалавек. Зрэшты, іх можа быць і больш. До сих пор ни один исполнитель тех преступлений, в которых обвиняется режим, то есть преступлений против человечности, не был наказан. И крайне важно подавать такие иски, потому что даже если, скажем, из 10, из 20 исков хоть один из них и увенчается успехом, это уже положительный исход. Сёння вядома пра мінімум 13 ордараў на арышт, выдадзеных у дачыненні прадстаўнікоў рэжыму Лукашэнкі пракуратурамі Польшчы і ЗША. Што ж да таго, што справы аб прыцягненні да адказнасці ідуць не хутка, то ў гэтага ёсць розныя прычыны. У нейкіх краінах, як у Польшы, да гэтай пары існуюць заканадаўчыя абмежаванні, бо такое злачынства павінна шкодзіць нацыянальным інтарэсам Польшы. Некаторыя краіны, Літва, кажуць пра тое, што няма практыкі выкарыстання універсальнай юрысдыкцыі, калі злачынства было здзейснена на тэрыторыі трэцяй краіны. Трэцяе, што неафіцыйна мы разумеем, некаторыя пракуратуры просто не хочуць займацца гэтымі справамі, разумеючы, што такіх справаў можа быць тысячы.
Удзельнікі канферэнцыі кажуць пра асабістую ролю Лукашэнкі як чалавека, які выступіў драйверам рэпрэсіяў у Беларусі, а таксама аб прыцягненні яго да адказнасці. Почему мы медлим с правосудием, поскольку эта нерешучесть, она как раз вдохновляет диктатора продолжать то, что он делает. Дайте нам инструмент права, каб мы могли досягнуть отказность, притягнуть до отказности самого Лукашенко и его поплечнику, каб ажыццявіць раскол элит. Гэта наш месседж нашим заходнім партнёрам. Еўрапарламент абмяркуе сітуацыю з беларускімі палітвязнямі падчас першай сесіі свайго новага складу 18 верасня. Ян Федарович, Белсад. Запрасіў новага прэзідэнта Ірану ў Беларусі, заявіў, што дзве краіны апынуліся ў адной лодцы. Лукашенко сустрэўся з сакратаром найвышэйшай рады нацыянальнай бяспекі Ірану Алі Акбарам Ахмадыянам. Іранскі важны гость прилетел в Минск напередодні, а сегодня отбылася сустрэча. Время, господин секретарь, острой военно-политической обстановки на Ближнем Востоке, у границ Беларуси, в этом европейском регионе, а вы серьезно втянуты в конфликт на Ближнем Востоке. Нам не просто консультации нужны, нам нужны совместные действия с вашей страной. Мы движемся к многополярному миру. Это будет очень непростой путь. Паводле Лукашэнкі на першым плане сёння стаяць пытанне бяспекі, але мае працаваць і эканоміка. Дыктатар адзначыў прырост гандлю паміж дзвюма краінамі і падкрэсліў, што галоўнае не дапусціць яго запавольвання. Размова іранскага госця з Лукашэнкам адбылася пасля ягонай сустрэчы з Пуціным, адзначае усходазнаўца Владимир Масамед. Страны готовы поднимать сотрудничество. И ясно, что если есть, так сказать, в этом политическая потребность, в том плане, что это страны, стремительно удаляющиеся от Запада, они должны между собой дружить. И поэтому, собственно говоря, они пытаются входить в разные структуры. И, например, сегодня президент Лукашенко поблагодарил Иран за то, что Иран помогает, например, Беларуси. Он помог уже Беларуси вступить в ШОС. Он помогает сейчас стать активным членом БРИКС и так далее. То есть формируется какой-то новый миропорядок, в котором Иран, и Беларусь и Россия хотят вместе работать. Атракцыён шчодрасці. Самавешчаны прэзідэнт Беларусі падпісаў указ, якім з кастрычніка павысіў пенсіі, але не ўсім і ўсяго на 5%. Прытым, што афіцыйная гадавая інфляцыя ў жніўні перавысіла ўжо 6%. Каго закране павышэнне і ці палепшыцца ўзровень жыцця беларускіх пенсіянераў, раскажа Антон Бяздольны. 1 кастрычніка пенсіі ў Беларусі вырастуць на 5%. Адпаведна, указ Лукашэнкі з'явіўся на афіцыйным прававым інтэрнэт-партале. Гэта другое з двух запланаваных павышэнняў у гэтым годзе. Папярэдні раз пенсіі павышалі ў лютым на 10%. Пенсія маленькая, я рабіну. На зернатаку я рабіну. Мне хватае на зёж і на лекарство. Наколькі вырасце кожная канкрэтная пенсія, залежыць ад стажу, мінулага заробку і спецыфічных надбавак. Дакладна вядомая толькі сума, менш за якую пенсіянерам плаціць не могуць. Гэта 441 рубель. Сярэдняя пенсія цяпер складае 852 рублі. Міністэрства працы справаздачыцца пра рост з мінулага года на 115 рублёў. Покрытие бюджета прожиточного минимума до 2,6 раза – это, в общем-то, минимальный с начала года показатель. И по сравнению с аналогичным периодом прошлого года, когда было 2,7, то есть мы видим, что реальный размер пенсии сократился. Кастрычніцкае падвышэнне закране толькі працоўныя пенсіі паводле ўзросту, выслугі гадоў, з прычыны страты карміцеля і паводле інваліднасці. Згодна з разлікамі ўраду, на гэта дадаткова спатрэбіцца 95 мільёнаў рублёў, а сума пенсійных выплатаў у наступным месяцы вырасце да 2 мільярдаў. Это так долго продолжаться не может, потому что главный фактор, главный двигатель – это, собственно говоря, реальное производство. Оно тоже растет, но оно растет не такими темпами, как заработные платы. Если вдруг произойдет такой вот взрывной рост экономики, то тогда пенсионеры могут еще, я думаю, достаточно долго наслаждаться повышенными пенсиями. Если же этого не произойдет, то я думаю, что не больше года это все будет длиться.
Звычайна пенсіі павышаюць у перадвыбарныя перыяды. Гэтак у 2020 годзе чарговае восеньскае павышэнне раптоўна перанеслі на ліпень за месяц да выбараў. Цяперашні ўказ, на думку палітычнага аглядальніка Юрыя Дракахруста, не падобны да рыхтавання да выбарчай кампаніі. Я не выключаю, что такое невеликое подвышение пенсии зараз. Это тому, что будет больше. Для этого робится певний запас, каб потім это подтягнуть. Каб зараз все не кидать, а потім то може і не быць. Пры гэтым варта звярнуць увагу, што цяперашняе павышэнне не закранае сацыяльных пенсіяў. Іх атрымліваюць людзі сталага веку, якія не могуць разлічваць на пенсію працоўную. Апошні раз выплаты для іх пераглядалі ў жніўні. Мінімальная сацыяльная пенсія тады вырасла на 7 рублёў. Наступны перагляд мае адбыцца ў лістападзе. Антон Бяздольны, Белсат. У Беларусі зноў актывізаваліся тэлефонныя ашуканцы. Штодня жыхары краіны сутыкаюцца з падманнымі тэлефанаваннямі, падчас якіх злачынцы выманьваюць грошы на розных падставах. У большасці выпадкаў ахвярамі становяцца пажылыя людзі, а таксама школьнікі. Як дзеюць зламыснікі і што рабіць, каб не стацца іхнай ахвяраю, у нашым наступным матэрыяле. Звонок на телефон и ветливый голос на іншым конце проводу. Здравствуйте, меня зовут Ирина. Звоню вам с предложением банковской услуги. Готовы уделить пару минут? Гэтак робяць зламыснікі. У Менску 13-гадоваму школьніку патэлефанаваў нібыта працаўнік аператара сотавай сувязі. У выніку сям'я страціла больш за 15 тысяч рублёў. Мне позвонили из незнакомого номера и сказали то, что на мое имя, на мой счет хотели оформить в рассрочку какой-то телефон. Они мне, чтобы проверить эту информацию, отправили код подтверждения. Я им этот код сказал, они назвали мое имя и сказали еще то, что у меня минус на балансе. Зламыснікі даведаліся, што бацькоў няма ўдома, і напалохалі падлетка тым, што ягоная банкаўская карта фігуруе ў злачынным ланцужку грашовых пераводаў. Под угрозой проведения в их квартире обыска, а также для сохранения денег, хранящихся дома, мошенники вынудили мальчика взять все наличные и перевести их на безопасный счет. Думая о том, что спасает деньги семьи, мальчик забрал из комнаты бабушки более $5000 и перевел их мошенникам через инфокиоск. Тэлефонныя махляры называюць сябе супрацоўнікамі банкаў, праваахоўных органаў ці нават сацыяльных службаў. Або могуць казаць, што яны прадстаўнікі сотавага аператара і, напрыклад, прапаноўваць перайсці на іншы тарыф. Пенсионерка сообщила свой идентификационный номер, после чего разговор был прерван. Тогда женщина сама перезвонила провайдеру и узнала, что до этого разговаривала с мошенниками, а предлог был выдуманным. Затым з пенсіянеркою звязаўся нібыта работнік дэпартаменту фінансавых расследаванняў і папрасіў дапамогі ў затрыманні злачынцаў, якія спрабавалі яе падмануць. Махляр парэкамендаваў жанчыне абараніць свае грошы і часова перавесці іх на бяспечны рахунак. Я пострадала 9 тысяч белорусских рублей, белорусскими рублями. Вот такая ситуация. Поэтому прошу всех пенсионеров, все новые какие номера, не отвечать. Пытайтесь как-то сразу же связаться со своими родными. Апошнім часам ашуканцы актывізаваліся і валодаюць больш дакладнай інфармацыяй пра сваіх ахвяраў, ведаюць імёны родных, а ў тэлефоннай размове могуць нават назвацца сваяком. Граждане сами оставляют эти данные при регистрации того либо иного профиля в том либо ином сервисе. Потом хакеры забирают эти данные спокойно и терроризируют уже граждан. Ашуканцы выкарыстоўваюць паніку і змушаюць людзей хутка прымаць рашэнні. Псіхолагі раяць захоўваць спакой або увогуле не адказваць на званкі і паведамленні ад незнаёмых. Граждане должны посмотреть, от кого это пришло, с какого ведомства, с какого учреждения, с какого банка. И там должны быть указаны реквизиты. Если реквизитов нет, значит нужно задуматься и связаться с самим банком. Праваахоўнікі нагадваюць, ні ў якім разе не паведамляйце асабістыя звесткі праз тэлефон. Каб абараніць сябе і сваіх блізкіх ад тэлефоннага махлярства, адмыслоўцы раяць папярэджваць пажылых сваякоў і дзяцей пра магчымыя пагрозы.
Граждане, остерегайтесь телефонных мошенников. Павел Олейников, Александр Борозенко, Белсат. Не пожаданы у России. Гэткім наш тэлеканал прызнала Генеральная прокуратура суседняй краіны. Паводле заяў ведомства, Белсат нібыта дыскрэдытуе палітыку расійскіх уладаў і стварае негатыўны вобраз інтэграцыйных працэсаў у рамках саюзнай дзяржавы Расіі і Беларусі. Гэта крок, які мы сур'ёзна ўспрымаем, тому што Белсат – гэта медыа, якое працуе таксама і для аўдыторыі ў Расіі. Асабліва наша рускамоўная рэдакцыя тэлевізійная «Вот так», а таксама партал «Вот так ТВ» могуць быць закранутыя гэтым рашэннем расійскіх уладаў. Аднак у самім тэксце рашэння ёсць некаторыя памылкі. Ну вось, напрыклад, дазвольте я процитую. Одной из ключевых задач является дискредитация внутренней и внешней политики российских властей, создание негативного образа нашей страны. Это неправда. Белсат не занимается дискредитацией российских уладов альбо стварэннем некага негативного образу России. Это не так. У нас у коллективе працуют так само расейцы. Дискредитацией российских уладов занимаются самые российские улады, напрыклад, праз агрэсіўную палітыку ў дачыненні да Украіны і да Беларусі. У Генпракуратуры таксама адзначаюць, што наш канал нібыта паказваў цытатай лжывыя сюжэты пра беспадстаўную агрэсію Расіі супраць Украіны, а таксама пра нелегітымнасць уваходжання ў склад Расійскай Федэрацыі Крыму, так званых ДНР і ЛНР, Запорожскай і Херсонскай вобласцяў. Непажаданымі ў Расіі прызнаюць замежныя або міжнародныя арганізацыі, якія нібыта ўяўляюць пагрозу для канстытуцыйнага ладу, абароназдольнасці ці бяспекі дзяржавы. За іх дзейнасць на тэрыторыі Расіі прадугледжаная адміністратыўная і крымінальная адказнасць. У Беларусі Белсат прызналі экстрэмісцкім фармаваннем пасля таго, як наш тэлеканал асвятляў пратэсты і пераслед грамадзянаў пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Расія высылае 6 брытанскіх дыпламатаў, абвінаваціўшы іх у шпіянажы. Гэта адбылося перад сустрэчай у Вашынгтоне прэзідэнта США Джо Байдена і прэм'ер-міністра Вялікай Брытаніі Кіра Стармера. Там палітыкі абмяркоўваюць дазвол Украіне біць па Расіі заходняй зброі. А за дзень да гэтага Владзімір Пуцін заявіў, што такі дазвол будзе азначаць вайну Расіі з НАТО. Тэму працягне Руслан Ігнатовіч. Расія мае магчымасць неадкладна спыніць вайну ва ўкраіне ў той час, як Кіеў абсалютна законна абараняе сябе. Гэтак прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі Кір Стармер адказаў на чарговую пагрозу Владзіміра Пуціна. Гаспадар Крамля зноў спрабаваў запалохаць Захад, пагражаючы эскалацыяй, калі Украіне дазволяць наносіць удары ўглыб тэрыторыі Расіі. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться. За дзень да гэтага выданне The Guardian паведаміла, што США і Вялікая Брытанія разам з іншымі саюзнікамі дамовіліся дазволіць Украіне наносіць удары па вайсковых цэлях на тэрыторыі Расіі ракетамі Storm Shadow. Storm Shadow – брытанская версія крылатай ракеты вялікай далёкасці, французскі аналаг – крылатая ракета «Скальп». Дзякуючы слабой сігнатуры і нізкай вышыні палёту, ракета практычна нябачная для радараў суперніка. Заяўленая далёкасць палёту больш за 250 кіламетраў, баявая частка 450 кілаграмаў. Паводле Пуціна, украінская армія не здольная наносіць удары сучаснымі высокадакладнымі дальнабойнымі сістэмамі заходняй вытворчасці без спадарожнікавай выведкі, якой ва Ўкраіны няма. Ён заявіў, што гэтую працу будуць рабіць адмыслоўцы НАТО. Речь идет не о том, чтобы разрешать украинскому режиму наносить удары по России этим оружием или не разрешать. Речь идет о том, чтобы принять решение о том, что страны НАТО напрямую участвуют в военном конфликте или нет.
Паводле прафесара Нацыянальнай акадэміі сухаземных войскаў Украіны Андрэя Харука, Пуцін гэтымі заявамі супярэчыць сам сабе. Адже з точки зору, з пункту гледжання расійскага права і Крым, і Херсонская, Запорожская, Донецкая, Луганская вобласці – гэта такія ж часткі Расійскай Федэрацыі, як Курская вобласць, Ліпецкая або іншыя рэгіёны. І калі Пуцін праводзіць розніцу паміж міжнародна прызнанымі тэрыторыямі Расіі і акупаванымі рэгіёнамі, ён прызнае, што гэтая акупацыя ёсць неправамернай і юрыдычна нікчэмнай. Таму што, паводле ягонай логікі, натаўскія спецыялісты ўжо ўводзілі ў ракеты палётныя заданні для ўдараў па акупаваных тэрыторыях. Калі ж абмежаванні на ўдары ў глыб Расіі ракетамі Storm Shadow і Скаль будуць знятыя, то якія цэлі ЗСУ могуць атакаваць найперш? Їх раціонально було б використовувати для асабліва важных цэляў. Гэта перш за ўсё склады боепрыпасаў, размешчаныя паблізу расійскіх аэрадромаў. Гэта тыя месцы, дзе захоўваюцца кіраваныя авіабомбы, якімі наносяцца ўдары па тэрыторыі Украіны, ну і самі аэрадромы. Цяпер адпаведнай пастановы Украіна чакае ад прэзідэнта ЗША. Проста зараз гадзіннікі ў гэтым пытанні Джо Байден звярае з Кірам Стармерам. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Каманда беларускіх творцаў распачала збор сродкаў на пастаноўку прытчы казкі па матывах твору Владзіміра Арлова «Ордэн белай мышы». Пра тое, чым адметны твор выбітнага пісьменніка і што мае паўстаць у выніку тэатральнага эксперыменту, наш наступны сюжэт. Я узнагароджваю цябе ордэнам белай мышы. У адной невялікай паводле еўрапейскіх сумераў канстытуцыйнай монархіі насельніцтва складалася з аднаго караля, аднаго прэм'ера. Гэтыя радкі Владзімір Арлоў напісаў яшчэ ў 2001. Сёлета ж у Варшаве каманда актораў рыхтуе спектакль паводле матываў ягонай прытчы «Ордэн белай мышы». Хочацца дадаць да яго нейкіх асабістых гісторый, якія адбыліся з намі на працяг гэтых 24 год. І хочацца дадаць нейкай актуальнай павесткі і гумар, і зрабіць нейкія перыпетыі, якія зробяць гэты творш больш сцэнічным. Діяна Балыка не толькі адаптуе твор Владзіміра Арлова для сцэны, але і ўпершыню выступіць у якасці акторкі. Але ў нас у краіне няма ніводнага чытача. У адных людзях жыве Бог, у другіх д'ябал, а ў некаторых глістыя мікробы. Удзельнічаюць у праекце купалаўцы Святлана Зелянкоўская ды Ігар Сігоў, былы кіраўнік сучаснага мастацкага тэатру ў Менску Владзімір Ушакоў. Я Роман Орлов, беларускі артыст і кампазітар, і я удзельнічаю ў гэтым праекце, таму што для мяне тэма адносін творчага чалавека і ўлады надзвычай актуальная. Владзімір Арлоў вядомы найперш як паэт ды аўтар гістарычных мастацкіх і навукова-папулярных твораў, а «Ордэн белай мышы» – алегарычная сатыра. Гэты твор не толькі пра маральны выбар пісьменніка паміж узнагародай ад караля ды ўласнымі прынцыпамі. Мы, каралі, маем справу з рэальнымі людзьмі, а вы, пісьменнікі, з фантомамі. Паралелі паміж творам Арлова і сённяшнім часам знойдуцца на розных узроўнях. Ёсць пытанне і пра гвалт. Пра гвалт мужчыны над жанчынай і гвалт дыктатара над краінай. Там шмат пытанняў выбару. І не толькі выбару паміж творцай улады, а паміж ці застацца, ці з'ехаць. Ёсць у гэтым творы і шырэйшая алегорыя, мяркуе Андрэй Хаданович. Гэта твор пра непросты лёс сярэднееўрапейскай інтэлігенцыі, скажем так. У кожнай маленькай паводле еўрапейскіх памераў краіны, тады, калі не ўсё залежыць ад нас. Залежыць ад суседзяў, якія ў любы момант могуць нас прыглынуць, паняволіць. І як застацца самім сабою ў гэтым. Стваральнікі спектаклю распачалі збор сродкаў на краўдфандынгавай платформе «Гронка». Але збіраючыся паўдзельнічаць у зборы, найперш памятайце пра ўласную бяспеку. Нам вельмі патрэбна любая ваша дапамога. Глядацкая, чалавечая і фінансавая. Ну куды мы без вас? Наколькі цікава ў артыстаў атрымалася рэалізаваць уласныя задумы, можна будзе пабачыць неўзабаве. Прэм'ера спектаклю плануецца 1 лістапада. Ірына Дарафейчук, Белсат. Ці вы ведалі, што асобныя малакормныя могуць дыхаць праз заходні праход?
Ці, напрыклад, у які бок закручваюцца валасы ў людзей з розных паўшар'яў нашай планеты. Лаўрэаты Шнобелеўскай прэміі акурат ведаюць адказы на гэтае пытанне, хто атрымаў узнагароду за самыя абсурдныя адкрыцці. Сёлета глядзім разам. Найперш шчыра дзякую за тое, што паверылі ў магчымасці ануса дыхаць. Свінні могуць дыхаць анусам, цвярозыя чарвякі актыўнейшыя за п'яных, а карова ў стрэсе дае менш малака. Да такіх высноваў прыйшлі сёлетнія лаўрэаты Ігнобелеўскай прэміі. Група даследнікаў з Францыі і Чылі атрымала ўзнагароду ў галіне анатоміі, бо высветліла, што валасы на галаве закручваюцца ў розныя бакі у залежнасці ад таго, у якім паўшар'і жыве чалавек. У гэтай зале паглядзіце, калі ласка, на галаву чалавека, які сядзіць перад вамі. Пакруціўшы рукой у паветры, пакажыце, у якім кірунку закручваюцца валасы. Іншая група даследнікаў правяла больш за 350 тысяч эксперыментаў, каб спраўдзіць тэорыю, што манета пераважна падае на той бок, з якога яе падкінулі. Але эфект вельмі малы, можа толькі 1%. Ім уручылі прэмію ў галіне імавернасці. Дэмаграфічную ўзнагароду атрымаў Сол Джастын Ньюман, які прыйшоў да высновы, што шмат хто з доўгажыхароў атрымаў свой статус праз бюракратычныя памылкі. Сакрэт таго, каб ажыццявіць свае мары і пераканацца, што вы працягваеце жыць і не паміраць, заключаецца ў тым, каб пераехаць туды, дзе рэдка выдаюць пасведчанне аб нараджэнні. Навучыце сваіх дзяцей махлярству з пенсіямі і пачніце хлусіць. Дарэчы, сярод беларусаў таксама ёсць лаўрэаты Ігнобелеўскай узнагароды. У 2013-м парадыйную прэмію міру прысудзілі Александру Лукашэнку за забарону публічных апладысментаў, а міліцыі за выпадак з арыштам за воплескі чалавека без рукі. Такім быў сённяшні аб'ектыў. Заклікаю застацца з Белсатам. Наперадзе праграма «Белсат Зум», дзе мой калега Сергей Падсасоны разам з прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету Алінай Коўшык прааналізаваў сумную статыстыку масавага ад'езду беларусаў за мяжу. Я ж, Віталь Бабін, з вамі развітваюся. Добрых выходных.